Паважаныя пасажыры, аўтобус рухаецца па маршруту нумар 60. 1П. Вуліца Тураўская, Романовичы. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вуліца Маркелова. Прыпынак. Вуліца Маркелова. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вуліца Калача. Прыпынак. Вуліца Калача. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вуліца Палякова. Прыпынак. Вуліца Палякова. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Кавальская. Прыпынак. Кавальская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Каралавая. Прыпынак. Каралавая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Школьная. Прыпынак. Школьная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Школа. Прыпынак. Школа. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Сквер. Прыпынак. Сквер. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Лясная гаспадарка. Прыпынак. Лясная гаспадарка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Романовичы. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак. Романовичы. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы.